Калі страх аб тым, што надарыцца можа, твой розум і сэрца ахопіць. Припомні тады словы Езуса тыя, што Ён сваім вучням прамовіў, а людзі млець будуць ад жаху і трывогі, чакаючы, што на свет прыйдзе. Отдай себе Богу, Марии доверься, бо мы на землі пілігрими. А люди млеть будуть ад жаху тривоги, чакаючи, що на свет прийде. Отдай себе Богу, Марии доверься, бо мы на землі пілігрими. Калі закране тебе зло альбо здрада, і згубиш землю под ногами, калі парашкадуєш, то ўсё яшчэ жыў ты, успомні, што ў псальме пяецца. Стрывожаны я ад маркоты стаміўся, бо свет ненадзейны і лжывы. Отдай себе Богу, Марии доверься, бо мы на землі пілігрими. Встревожений я ад маркоти стаміўся, бо свет ненадзейны і лживы. Отдай себе Богу, Марии доверься, бо мы на землі пілігрими. Калі шквал праблем, пільных спраў і хваробаў падасца табе невыносным, а чуешся нібы ў запрэжцы мурашка, тады прыгадай словы псальму. Калі ўся зямля пахіснецца ў аснове, што можа зрабіць справядлівы? Отдай себе Богу і мужна змагайся, за ўласнае б'ёмся збаўленнем. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Пане, я спадзяваўся на Твою милосердность, узрадавалася сэрца маё у збаўленні Тваім. Спяваць буду Пану за добро, якое мне учыніў Ён. Гэтымі словамі Святого Пісання пачынаем святую імшу, падчас якой складаем нашыя ахвяры, нашы інтэнцыі, нашыя падзякі, нашыя просьбы. Асаблівым чынам будзем даручаць Божай милосерднасці падчас мшы святой канцэлебраванай. Адзін са святароў моліцца за Войціха Войткун у 15-ю гадавіну смерці, за Станіслава Яніну. Другі святар моліцца за Крыстыну Кунюта у 7-м месяцы пасля яе смерці,
выпрошваючы для іх ласку перебывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, покорно Цябе просім, навучы нас быць разважлівымі, каб словам і чынам мы выконвалі тое, што Табе даспадобы, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Пачатак кнігі мудрасці Сіраха. Усякая мудрасць падходзіць ад Бога, і яна застаецца з ім навекі. Марскі пясок, кроплі дажджу і дні вечнасці хто палічыць? Нябесную высь, зямную шыр, і бездань і мудрасць хто даследуе? Першай з усяго была створана мудрасць, і розум мудры існуе ад веку. Каму адкрыўся мудрасці корань, і хто спазнаў яе вялікія справы? Адзін толькі мудры і вельмі грозны, які сядзіць на троне сваім. Пан сам стварыў яе, агледзеў і разлічыў яе, і праліў яе на ўсе свае справы, і на кожнае цела паводле свайго дару, і падзяліў ёю тых, хто любіць яго. Надзяліў яго тых, хто любіць яго. Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Пан апрануўся у магутнасць, і ёй падперазаўся. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Так сусвету мацаваў, што не пахіснецца. Адгэтуль трон Твой непахісны, Ты існуеш спрадвеку. Пан валадарыць, ён апрануўся у веліч. Сведчанні Твои вельмі праўдзівыя, дому Твайму належыць святасць на доўгія дні. Амин.
Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наш Збавца Jezus Chrystus zniszczył śmierć i oświetlił Ewangelium życiom. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час, коли Єсус разом з іншими сійшов з гори і підійшов до своїх учнів, Він убачив коля їх велике мноство людей і книжників, які сперечалися з ними. І одразу, як убачили його, усі люди вельми здивилися і побігли привітати його. І він спитався у їх: «Про що сперечаєтеся з ними?» І відказав йому один з натовпу: «Наставник, я принес до тебе свого сина, який має духа немоти. І де б не схопив його, кидає його, і той пускає пену, скрижоча зубами і дранцвіє. Я сказав твоїм учням, каб вигнали його, але вони не змогли». Jesús сказал им у отказ: «О неверное поколение, доколь я буду с вами, доколь буду терпеть вас, принесите его до меня». И принесли его до Jesúsa. И коли дух убачив Jesúsa, одразу затрос хлопца, а той звалився на землю и качався, пускаючи пену. Jesús спытаўся у ягонага бацькі, як даўно гэта здараецца з ім. Той адказаў: з дзяцінства. Дух часта кідаў яго ў агонь і ў ваду, каб загубіць яго. Але калі ты што можаш, злітуйся над намі і дапамажы нам. Jesús жа сказаў яму: калі можаш, усё магчыма для таго, хто верыць. Бацька хлопца адразу усклікнуў, кажучы: «Веру, дапамажы майму нявер'ю». Убачыўшы, што збягаюцца людзі, Jesús прыгразіў нячыстаму духу, кажучы яму: «Нямы і глухі дух, я загадваю табе, выйдзі з яго і больш не ўваходзь у яго». І, закрычаўшы, той моцна скалануў хлопца і выйшаў. І ён зрабіўся як мёртвы, так што многія казалі: ён памёр. Але Jesús узяў яго за руку і падняў, і ён устаў. Калі Jesús увайшоў у дом, вучні спыталіся у яго сам на сам: «Чаму мы не змаглі выгнаць яго?» Ён сказаў ім: «Гэты род нельга выгнаць нічым, як толькі малітвай». Гэта слова Пана. Дякую. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, коли ласка. Уміловані у Христі, Пану, брати і сестри, ми збираємося каля алтара Пана, каб слухаць Божае Слово, каб слухаць добрую навіну. Яна бывае часамі не надта прыемная для нашага сэрца, бо Jesús кажа праўду. Мы часамі опираемся толькі на свою моц, на свою удаласць, на свой розум. Сёння таксама, як мы чуем у Євангелії,
Прыходзя чалавек, які звярнуўся да вучняў Езуса Хрыста. Ягоны сын быў хворы ад маленства. І, звяртаючыся да ягоных вучняў, ён спадзяваўся, што яны могуць дапамагчы яго сыну. Спадзявацца на другога чалавека. Чи гэта варта? Езус Христос, калі даведаўся пра тое, што гэтага хлопца не маглі вылечыць, не маглі выгнаць гэтага злога духа, ён проста кажа: якія ж вы слабыя. Кожны з нас, я і ты. Мы слабыя, калі толькі можам спадзявацца на сваю моц, на сваю уладу, на сваю самадастатачнасць. Але Езус кажа, калі да яго звярнуўся гэты айцец, ён кажа: калі можаш, дапамажы. Калі можаш, усё магчыма, калі ты верыш. Умілаваныя ў Хрысце пану браты і сёстры, сённяшняе Божае Слова звязана з маёй верай. Чи я давяраю Пану Богу? Чи я адчыняю Яму сваё сэрца? Чи я магу сказаць: Божа, Ойча, я веру ў Цябе, я даручаю Табе сваё жыццё, свой лёс, сваю сям'ю, сваіх блізкіх. Чи ў хвілінах, калі цяжка, чи я магу сказаць: Божа, дапамажы, бо я слабы? Чи гэта ёсць у маім сэрцы? Сёння, дзякуючы гэтай веры, малады чалавек атрымаў здароўе. Чи я, калі прыходзіць хвіліна цяжкая, хвіліна няўдачы, хвіліна маёй роспачы, чи я гатовы сказаць: Пане, так, я веру. Няхай гэта будзе у хвіліну, можа, небяспекі, у хвіліну радасці, у хвіліну маёй гэтай моцы, якая дае мне сілу. Але няхай гэтыя словы будуць накіраваныя да нашага айца, які нас умацоўвае, які дае нам сваю ласку, а Езус Христос, які ахвяраваў самога сябе, няхай будзе дапамогай на маё штодзённае жыццё. Аман. Да Бога, які адзіны можа даць нам сапраўды даброты і задаволіць усялякія людскія імкненні, узвесём нашыя пакорныя малітвы. Молімся за пастараў Касцёла, каб услед за Христом, добрым пастарам,
Яны былі гатовыя служыць у першую чаргу тым, хто найбольш чакае любові і суцяшэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто перажывае выпрабаванне веры, каб пры дапамозе Божай ласкі захавалі сваю вернасць Пану Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго давяраем нашаму Айцу Нябеснаму, хто папярэдзіў нас да нябеснай айчыны, Войціха Вайткун у 15-ту гадавіну смерці, Станіслава, Яніну, Крыстыну Кунюта у 7 месяцаў пасля смерці, каб абмытыя крывёю Хрыста Пана яны з радасцю увайшлі у брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб праз удзел у святой імшы паглыблялася наша вера, каб мы змаглі выпрасіць патрэбныя ласкі для ўсіх, за каго молімся. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Стварыцель, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі удзельнікамі Тваёй хвалы ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. О Христе, взнесла любов, живи у покорных, чистых сердцах, и просим скрухой наполняй, почути наши слова и думки, к Тебе мы узносим, Пане наш, молитвы с верою незломной, бо прагнем милости Твоей, пробач нам грешные учинки. Мы носим знак Твой на себе, Ты заслоняй своим нас крыжом, про смерть Твою крыж стал святым, каб верных боронить от злого. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Ойче, з належною пошаною складаючи найсвятейшую ахвяру, покорно Тебе просим, каб яна была на хвалу, а нам на збавление, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а увыходзячы да Цябе, Ойча, адарыў нас, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях,
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вешаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвого повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас згодными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які паснули у надеї на воскрешення, и про всіх, хто у Твоей ласce дышаў з гэтага свету, и дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечным у едности з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Михайлом Арханьолом и усімі святыми, якія спрад веку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче, усемагутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, да ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно, мужчин. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку
себе грехи свету, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вячору ягоною. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Jezu mój, ja nie warty, kab da mnie uwajszą, gdy swoim słowom duшу odnowisz, mnie uratujesz znów. Cielo i krów покину, нам грешным споживать. Крошечцы хлеба сыходишь з неба, каб нам ратунком стать. Ласкав усіх криниця, збавца і лекар наш, про свои раны, Езу мой Пане, оздоровляешь нас. Даришь слабому силу, каб боли не грошил. Дай же мне, Боже, каб день свой кожный я в Твоей ласце жил. Даришь слабому силу, каб боли не грошил. Дай же мне, Боже, каб день свой кожный я в Твоей ласце жил. Молимся. Усемогутный Боже, ученикам мы досягнули збавлення, задаток якого атрымалі ў гэтым сакраменце, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński звествовал Панне Марии, и почерпнула з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego,
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.